Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе змейстер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. З працэдуры абрання адзінага кандыдата ад апазіцыі выйшлі ўжо два прэтэндэнты на адзінага: Павел Севярынец і Алексей Янукевич. Але тры прэтэндэнты з 5 АТД і праймерыс не адмаўляюцца. Ці ёсць сэнс працягваць гульні з абраннем адзінага, калі спіс прэтэндэнтаў скараціўся амаль на палову? І ці будзе у выбарцаў цікавасць да такой абрэзанай кааліцыі? Мы сёння абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі, а гэта сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Вольга Кавалькова, ну і таксама прэтэндэнтка на адзінага ад апазіцыі і першы намеснік старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамады Алексей Сігаю. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства. Добры. Прывітанне. Давайте з самага пачатку. Вот учора падчас эфіра Алексей Янукевич у мяне быў у гасцях, і стала вядома, што Павел Севярынец выходзіць з працэдуры праймерыс. Это было для яго такой нечаканасцю, калі не сказаць шокам. Тое, што Янукевич сёння афіцыйна таксама выйшаў з этой працэдуры, гэта стала нечаканасцю, Вольга? Ну, я думаю, што не асабліва стала нечаканасцю, бо пасля ўчорашніх падзей гэта, на мой погляд, было пытаннем часу, напэўна. Хаця не хацелася б, канешне, каб БНФ такое рашэнне прымаў, але я памятаю, як падпісвалася пагадненне, і БНФ былі апошнія, якія паставілі свой подпіс. В прынцыпе, было чакана, што яны... Ну і пасля прэс-канферэнцыі першай, дзе мы прэзентавалі праймерыс, калі яны агучылі нечаканае для ўсіх сваё нейкае рашэнне, што вось яны гатовы падтрымаць Паўла Севярынца і не лічаць мэтазгодным увогуле праводзіць праймерыс. В прынцыпе, пасля сыходу Паўла гэта было ад БНФ чакана. Алексей. Ну, можна пагадзіцца з Вольгай, але зноўку я спадзяваўся, што заявы, якія рабіў кіраўнік партыі БНФ аб тым, што не партыя БНФ будзе той структурай, якая будзе разрушаць вось гэтае народнае галасаванне, працэдуру праймерыс, я вельмі спадзяваўся, што яны будуць дзейнічаць паслядоўна. Але, як паказвае вось наступны прыклад для мяне ў жыцці, што не ўсе нашыя беларускія палітыкі апазіцыйныя, яны дзейнічаюць паслядоўна. Тым не менш, вось глядзіце, адразу пачаліся прыгадкі пра тое, што усе нам казалі, удзельнікі праймерыс, што да вы што, мы тут такая сіла, мы тут такія сябры ўсе, ну, прынамсі, вельмі важная гэтая справа, і таму мы не развалімся. Хаця я тут спрабаваў усіх падкалоць, там, што хоць да заканчэння працэдуры праймерыс там пратрымаецеся, потым ужо там пакрыўджаныя, хто не стаў пераможцам, пачнуць адсыпацца. Не, тут ледзь не там хрысціліся там на і на табе. Вот що ж такі... Прашу заўважыць, мы яшчэ трымаемся. Таму нічога не разваліцца. Нічога не разваліваецца, да. Вось, і ці ёсць сэнс трымацца? Глядзіце, было так, що ж такі, ну, такая больш грунтоўная, 5 структур, 5 кандыдатаў. Ну, быў скандальчык невялічкі там з той же самай Канапацкай, но тым не менш, такая ўсё ж такі паказвае, што, ну, значная колькасць структура. Зараз вот 3 кандыдаты. Ну, неяк вот смешна казаць пра адзінага, калі 3 кандыдаты, такая скарочаная частка структуры засталася. Я зразумела пытанне. Глядзіце, тут пытанне ў тым, што пагадненне падпісвалі палітычныя структуры. Гэтыя палітычныя структуры маглі ці вылучаць, ці не вылучаць свайго кандыдата. Мы маглі, ў прынцыпе, апынуцца ў такой сітуацыі, што 5 палітычных структур аб'ядналіся, але кожная, там, напрыклад, 2 кандыдаты толькі вылучаны. Ну, как бы такі варыянт таксама мог быць разгледжаны. Таму тое, што зараз фактычна 4 палітычныя структуры застаюцца ў працэдуры праймерыс за мінусам БНФ, я не лічу, што гэта мала для таго, каб працягваць працэдуру абрання адзінага, бо, на мой погляд, гэта реальна тыя структуры, якія маюць сёння прадстаўніцтва ў рэгіёнах, якія маюць актывістаў, падтрымку, і я не бачу зараз такой вось, каб сцвярджаць, што вось мы ўжо тут разваліліся, і ўсё. Канешне, трэба рабіць высновы, і учорашнія падзеі былі нечаканымі для ўсіх. На жаль, ніхто гэтага не чакаў, і абмеркавання ніякага не было. І, ну, мы дзейнічаем на тых умовах, які ёсць зараз. Алексей, хоць ваша партыя і не вылучыла свайго прэтэндэнта на адзінага кандыдата, тым не менш
вельмі важную працу рабіла. Па-першае, ну как бы так цэментавала, можна сказаць, усю гэтую кааліцыю. З другога боку, і розныя тэхнічныя моманты на сябе ўзялі, там арганізоўваць працэсы і гэтак далей. Ну, карацей кажучы, хварэлі за ўсю працэдуру. Зараз, калі вот такая сітуацыя, ну вот ці не смешна будзе выглядаць, што вы там па-ранейшаму, ваша партыя за это трымаецца, можна сказаць, ну калі вы так вот такія недамоваздольныя, то што нам з вами звязвацца? Глядзіце, тут зноўку я пачаў з паслядоўнасці дзеянняў, так і кажу, што мы павінны быць паслядоўныя. Калі мы казалі, што мы гэта зробім і мы самастойна не будзем рассыпацца, то бок на сёння магу так больш-менш упэўнена сказаць, што БСДП, мабыць, апошняя партыя, якая выйдзе з гэтай працэдуры, таму што у нас насамрэч цікавасці ў кандыдатах няма, але ў нас ёсць цікавасць прывабіць людзей, каб людзі натуральна прыйшлі, паказалі тое, за каго яны. І тут зноўку можна ўчорашнія прэтэнзіі Паўла Севярынца ўзгадаць, што людзі галасавалі гэтыя чыноўнікі. А я вось сидзеў і думаў, што яны ж сидзелі до конца, яны бачылі, як шоу падлік галасоў, і можа быць, няхай яны далей не будуць у нашай гэтай камандзе адзінага кандыдата, але яны паглядзелі, што такое дэмакратыя, яны паглядзелі, як можна лічыць бюлетэні, і што гэта не страшна. І можа быць, усё ж такі вось у тых рэгіёнах, дзе былі нейкія чыноўнікі, мы пабачым падчас выбарчых працэсаў адкрыты, чысты, празрысты падлік галасоў. Мне падабаецца ваш аптымізм, канешне, але нешта я слаба сабе ўяўляю, калі людзі спачатку па загадзе лічаць і праводзяць, там, скажем, падчас удзелу ў выбарчых камісіях працэс так, якім загадалі, потым яны па загадзе ідуць на мерапрыемства апазіцыі, ну што ў іх там нешта перашчоўкнецца ў мазгах. Я не думаю, што яны прыходзілі па загадзе. Больш чым упэўнены, што ідэолог, чыноўнік, ён прыходзіў па пасадзе, а не па загадзе. Па працы, па працы. Вось. Ну і, можа быць, з сабой браў пару чалавек. То бок, каб там былі дзясяткі людзей, якіх заганялі ўлады, то я ў гэта не веру. Вольга, я ведаю, што вы не былі падчас вот гэтых двух апошніх паездак, дзе галасавалі чыноўнікі, як вот тут ёсць уже такія канспіралагічныя версіі, з якімі дамовіўся Губарэвіч, каб яны прыйшлі і прагаласавалі. Ну, ці там праз ЛДПБ, вот он дамовіўся з ЛДПБ, учора Янукевіч там выказаў такую версію, што магло б такое быць. Тым не менш, а чаго вы не паехалі? У меня павінна была быць паездка ў Рігу, але з-за каронавірусу яна адмянілася. Я ўжо была на вяртанні ў Менск. Вы ведалі, што прыйдуць чыноўнікі і запланавалі поездку ў Рыгу? Не, яна была запланавана нашмат раней, чым ввогуле пачаліся паездкі, быў графік праймеріс, таму, на жаль, выбачаюся перад тымі, хто прыйшоў, не змог са мной сустрэцца, але я па сваіх асабістых прычынах, у мяне было навучанне, павінна было быць, я не змагла. Добра, тым не менш, мне да вас вот пытанне. Вы ўсё ж таки ведаеце ўжо зараз вот і ад калег, і ад СМІ, што дават канкрэтныя імёны, хто там вот быў падчас апошніх сустрэч, што это былі там за настаўнікі, выкладчыкі, ідэолагі і гэтак далей, там журналісты дзяржаўных СМІ. Вот ваше меркаванне, вот як вы асабіста успрымаеце іх прыход туды, іх галасаванне, вот як вы паставіліся? Это вот выхад з апазіцыйнага гетта ці што гэта? Ну, я думаю, что, конечно, там я, як былы чыноўнік, могу сказаць, что, конечно, людзі, калі ёсць сведчанне, што яны з'яўляюцца сябрамі аддзелу ідэалогіі, да, там, то, конечно, зразумела, што людзі не прыходзілі туды па ўласнаму там жаданню паглядзець на апазіцыю. І таксама, калі там частка людзей была, якіх яны запрасілі, я думаю, таксама. Але тут пытанне ў тым, ці калі мы пачыналі гэтае народнае галасаванне, мы усведамлялі, як палітыкі такого ўзроўню, што такое магчыма. Да, мы кажам, народнае галасаванне, мы запрашаем усіх да ўдзелу ў галасаванні, але атрымоўваецца, што мы абмяжоўваемся, кажам, вось ты не маеш права прыйсці прагаласаваць, ты маеш права прыйсці прагаласаваць. Ну, как бы атрымоўваецца, гэта не зусім народнае галасаванне, і ўсё ж такі і апазіцыя павінна ўздзейнічаць не толькі на сваіх людзей, якія прыходзяць рэгіянальныя актывісты, мы павінны таксама свой месседж прамаўляць і для тых людзей, якія, можа быць, сёння нас не падтрымліваюць, але павінны бачыць у нас таксама людзей, якія сёння хочуць змену, так
як яны, і мы хочам таксама лепшага жыцця. Я разумею, што гэта выклік для нас, і трэба на яго было неяк рэагаваць. І учора я думаю, што можна было прадумаць, што далей з гэтым рабіць, і не прымаць такіх радыкальных рашэнняў. Я думаю, што ўсё магчыма было выправіць. І я лічу, што у першую чаргу домоваздольнасць і жаданне палітыкаў несці адказнасць за свае рашэнні, яна важная. Таму тут трэба рабіць высновы, і я спадзяюся, і у мяне ёсць такое меркаванне. Я лічу Паўла Северынца вельмі моцным лідарам, які паказаў ужо падчас паездак, што яго ёсць падтрымка, што людзі яго падтрымліваюць, што ён зменіць сваё рашэнне, вернецца і працэдура захаваецца. Алексей, да вас як да чалавека ўсё ж таки не заангажаванага, які не мае свайго кандыдата, як партыя не мае свайго кандыдата там сярод прэтэндэнтаў. Скажите, вот на пачатку мінулага тыдня ішлі абмеркаванні, што ўсё ж таки каранавірус можа спыніць гэтыя паездкі, і ўсе ўдзельнікі прэтэндэнты на адзінага в адзін голас сказалі, што мы нічога не баімся, калі людзі прыйдуць, мы не можам падмануць чаканні людзей, і мы павінны ехаць. Гэта было до таго моманта, пакуль не пайшлі чыноўнікі і не пачалося галасаванне за Губарэвіча. І тут раптам Севярынец, як толькі пачалося гэта галасаванне, кажа: тут же ж у нас каранавірус. І чыноўнікі пашлі. Вот для вас это не падалося нейкім такім дзіўным супадзеннем? Не падалося дзіўным супадзеннем, таму што натуральна каранавірус гэта ўсё ж такі праблема, якая паўплывала на наш працэс, як вы бачыце, і натуральна, хоць улады на сённяшні момант, там нават Мінздраў завёў тэлеграм-канал, дзе быццам бы своечасова паведамляе ўсю аператыўную зводку, яны колькі? 2 сутак маўчалі, вось калі з 24 до 36 павялічылась колькасць. Таму тут таксама паўстае пытанне, што мы можам баяцца, мы маем права баяцца гэтага каранавірусу. Тыдзень таму па афіцыйных звестках не ўсё так было дрэнна, яшчэ ў той самай Італіі лічба не ішла на такія тысячы, як зараз. Таму мне не падаецца. Добра, Вольга, да вас іншае пытанне. Хоць Павел Севярынец і выйшаў, то БХД, нібыта застаецца удзельнікам кааліцыі. А БХД зараз просто будзе удзельнікам кааліцыі, то есть яно не будзе падтрымліваць вас як кандыдата. Вы ж усё ж таки шлі такім самавылучэнцам, збіралі подпісы, самі збіралі грошы, шукалі грошы, скажем так. Не як Павел Севярынец вот так вот взяў і прыйшоў на ўсё готовае. Зараз у вас будзе падтрымка ад БХД? Вот яна засталася у кааліцыі. А далей што? Павел Севярынец, наколькі я разумею, зараз будзе весці сваю кампанію. За ім будзе стаяць партыя. То есть партыя зможа падтрымліваць і вас, і яго, ці па падтрымцы вас размовы і не ідзе? Глядзіце, у нас было рашэнне Нацыянальнай рады, і яно складалася з 2 частак. Першае, гэта тое, што беларуская хрысціянская дэмакратыя прымае ўдзел і згаджаецца з пагадненнем, з яго падпісаннем. А другое, гэта тое, што працэдуру праймерыз ад партыі мы вылучаем Паўла Северынца, ёсць гэта рашэнне Нацыянальнай рады. І паколькі Павел прыняў сам такое рашэнне асабістае для сябе, што ён выходзіць з гэтай працэдуры, беларуская хрысціянская дэмакратыя у праймеры застаецца як палітычная партыя. Для нас гэта важна. І што тычыцца падтрымкі, зразумела, што тыя сустрэчы, калі яны будуць, мы ж не ведаем, ці працягнуцца гэтыя рэгіянальныя паездкі, то я упэўнена, што сябры партыі, тыя, хто будзе прысутнічаць, яны, конечно, будуць падтрымліваць свайго прадстаўніка, які ёсць у праймеріз, але агулам я не ведаю, як будзе далей будуць развівацца падзеі. Нам трэба яшчэ сустрэцца, усё гэта абмеркаваць і прыняць нейкае партыйнае рашэнне, што рабіць далей, ці нейкі іншы сцэнар будзе, ці у Паўла ёсць нейкія думкі. Пакуль я пра гэтыя думкі яго не ведаю, ён са мной імі не дзяліўся, як і з іншымі таксама. Ну так, дарэчы, мы запрашалі Паўла Севярынца ў эфір, ён пакуль адмаўляецца, сказаў, што стаміўся ад усяго гэтага, трэба троху адпачыць. Дадзім яму час, можа, трэба з думкамі сабрацца. Алексей, тут вось ёсць прапанова ад нашых гледачоў, слухачоў, да вас, як да прадстаўніка партыі, якая ў свой час галасавала супраць уключэння ў спіс прэтэндэнтаў на адзінага Ганны Канапацкай, вярнуць Канапацкую? Ведаеце, у мяне пасля эфіра вось тут, на гэтым месцы з Ганнай Канапацкай, я яшчэ 2 дні адыходзіў.
Ну я разумею, што яна мяне як можа больш дасведчаны палітык, тут можа і перамагла, але ж натуральна я пачаў рабіць факт-чекінг яе словаў пасля эфіру. Яна хлусіла. Падчас эфіру яна хлусіла. То бок і мяне гэта вось крыху яшчэ больш паставіла адказ на пытанне, што мы правільна зрабілі, што чалавек, які, па-першае, пагражае, па-другі, які хлусіць вось падчас напроставых эфіраў, ён не варты даверу. Такім чынам вы па-ранейшаму супраць гэтага вяртання, нават калі будуць такія аргументы, што па-першае, ўсё ж такі спіс удзельнікаў пашырыцца, яе гэта пламеннасць і хлусня. Это ж палітыка. Я разумею, але просто мы вядзем размову пра давер. Чалавек, які хлусіць, да яго няма даверу, і я не гатовы з ім працаваць у адным обозе. А вы? С кем? С Канапацкай. Слухайте, у нас есть палітычная рада Америс, якая прымае рашэнне. І працэдура вяртання, я не ведаю, як будуць далей развівацца падзеі, што будзе адбывацца, але я думаю, што палітычная рада прымець узважанае рашэнне, але учора таксама, калі ўжо браць кейс прыходу чыноўнікаў на галасаванне і казаць пра тое, што ўлады маглі паўплываць на сцэнар і мог быць вылучаны чалавек, на якога ўсе астатнія структуры не згадзіліся па не працавалі, то учора выказвалася меркаванне, потому што гэта рашэнне было правільным. Бо натуральна, што тыя 5 кандыдатаў, якія сёння прымалі ўдзел у праймеріс, яны падпісалі пагадненне аб тым, што у выпадку паразы кожны з кандыдатаў, яго каманда і яго структура працуюць на таго адзінага кандыдата, які будзе абраны, а ёсць структуры, якія на Ганну не хацелі працаваць, і калі б яна была абраная, рэальна, можа быць, і кампанія моцнай бы не атрымалася. Таму вось так. Алексей, дарэчы, а да вас як чалавека, які за арганізацыйныя пытанні ўсе адказвае, калі Канапацкая была, так сказать, выключана з далейшай працэдуры, вы тут прама ў эфіры прапаноўвалі вярнуць ёй гэтыя 500 евро, якія яна ўнесла, як і ўсе ўносілі. А зараз выйшаў Севярынец, выйшаў Янукевіч, там нешта рэшту ад 500 евро вяртаць будете? Было рашэнне рады праймерыза, калі яшчэ быў і Севярынец, калі быў яшчэ і Янукевіч, што тых, хто ўжо вайшоў у працэдуру і пачаў нейкую дзейнасць, то сродкі, якія яны унеслі, яны пойдуць на арганізацыю праймерыза. Таму я думаю, што рашэнне савета не памяняецца палітрады, таму я пакуль што думаю, што яны застануцца у праймерызе. Дарэчы, Ольга, просто цікава ваше меркаванне. Тут же ж пазіцыя такая, што потым адзінаму кандыдату праграму там і план дзеянняў прапісвае, распрацоўвае ўся разам сумесна кааліцыя. Скажыце, в прынцыпе, да абоіх пытання. Нават калі прыняць да ўвагу, што па загадзе шлі чыноўнікі прагаласаваць, каб ўсё зрабіць для таго, каб не Севярынец набраў там ізноўку большасць галасоў. Але калі сыходзіць з таго, што потым праграму дзеянняў для адзінага кандыдата ўсё адно будуць пісаць усе разам, то якая розніца, хто будзе адзіным кандыдатам? Севярынец, Губарэвіч, Кавалькова. Вы сапраўды, я гэта агучыла у папярэднім сваім паведамленні аб тым, што мы ўсе пагадзіліся працаваць і ўсе мы выказалі давер адзін аднаму перад яшчэ тым, як пачаліся рэгіянальныя паездкі. Я лічу, што было рана прымаць рашэнне аб тым, што хтосьці можа паўплываць на вынікі галасавання пасля аднаго горада, бо было запланавана яшчэ шмат гарадоў, было запланавана інтэрнэт-галасаванне, быў запланаваны кангрэс, і гэты кожны з этапам ён меў вагу, і колькасць балаў, таму такое рашэнне зараз рабіць выснову, што хтосьці зможа паўплываць. Я лічу, што нам трэба рэагаваць на гэта, але не зараз такія
рашэнні прымаюцца, і праграму сапраўды стратэгію дзеянню піша кааліцыя, і мы ее зацвярджаем кансенсусам паміж іншым палітычных партый, які ўваходзяць, там нават не -1, таму кандыдат не змог бы дзейнічаць у нейкіх іншых рамках, якія бы адрозніваліся ад тых, што прапісаны. Алексей, наколькі я разумею, вот все ж таки коронавірус, чыноўнікі, гэта былі асноўныя аргументы Паўла Северынца, калі ён выходзіў, заявіў пра выхад з кампаніі Праймерис, але наколькі я ведаю, там яшчэ не пагадзіліся усе з яго прапановай увогуле спыніць Праймерис і перайсці там да байкоту, страйкаў там і ўсяго гэтага астатняга, так сказаць, да пратэстаў. Чаму супраць? Ну, я нават не ведаю, як адказаць. У нас ёсць пагадненне, у якім прапісана, калі магчымы байкот і страйк. То бок у гэтым пагадненні прапісана, што байкот і страйк магчымы, калі не рэгіструюць адзінага кандыдата альбо пачынаюцца рэпрэсіі. Вы рэпрэсіі бачылі? Я не. Адзінага кандыдата мы яшчэ і подпісы не збіралі, таму... Чакайце, Северынец, ну ці БХД ад яго імя, ці хто там паставіў подпіс пад гэтым дакументам. Да. Атрымліваецца, калі ён зараз вот заявіў, што я выходжу, ён парушыў гэтыя папярэднія дамоўленасці. Ну, выходзіць, ён меў права, мае права, але размова, што пра байкот, вось, яго ажыццяўляць ужо зараз, гэта па-за рамкамі пагаднення. Таму ён просто прапановаў, ён чакаў падтрымкі, ну, на жаль, мы не гатовы. Ну, чакайце, дык якой падтрымкі чакаць, калі ад пачатку было прапісана ў дакументах, што вот усе гэтыя дзеянні пратэсныя толькі пасля першага, другого, трэцяга? Ну, я думаю, гэта пытанне да Паўла. Ну, я разумею, так калі вот это першае, другое, трэцяе не надышло, то нават выходзіць з такой прапановай, гэта как бы ўжо насуперак заключаным пагадненнем. Ну, я не ведаю, мне складана за Паўла зараз казаць, то бок ён... Добра, як юрыст, скажыце вы? Гэта парушэнне пагаднення? Конечно. На жаль, так. Ну, улічваючы тое, што, глядзіце, кожны кандыдат мае права выйсці з працэдуры, гэта яго меркаванне, напэўна. Але мы ўсе яго падпісалі, гэта пагадненне, мы дзейнічаем у яго рамках, і мы давяраем адзін аднаму у тым, што кожны чалавек будзе яго выконваць, які прысутнічае ў пагадненні. Я лічу, што, напрыклад, тыя прычыны пра коронавірус, якія там агучваюцца, учора ўся каманда, і я асабіста і іншыя казалі, што сапраўды коронавірус гэта праблема, і ўсе пагадзіліся з тым, што трэба на нейкі час прыпыняць гэтыя паездкі, і, ну, как бы я тут не бачыла праблемы, да, якая, што мы тут не думаем пра людзей. Уся каманда Праймерис думае пра людзей. І ўсе мы учора пагадзіліся з тым, што паездкі трэба прыпыняць на нейкі пэўны час. Таму тут как бы мы з Паўлам Северынцам у меркаваннях сваім сходзімся толькі ў тым, што ён хацеў прыпыняць з учорашняга дня, а мы з серады, бо натуральна на сёння ў Баранавічах ужо былі абтэлефанаваныя людзі, былі дадзены абвесткі, і гэта было б, ну, как бы непрыгожа для людзей, якія прыйшлі, а мы б не прыехалі. Наш глядач Айван, там як тут правильно чытаць, пытаецца, да якога часу будзеце бадацца? Хутка выбары, а народ бачыць толькі сваркі. Смешна ўсё гэта. Слухайте, вось реально мы не сварымся. Вот калі шчыра, ну вот унутры таких вось сварак няма. Гэта нармальна, калі людзі і калі ў палітыцы, тым больш такое, якая у нас ёсць, ці ёсць яна ўвогуле, тут это вялікае пытанне, што мы спрачаемся, так, да, што мы хочам знайсці нейкі адзіны шлях, і гэта нармальна. Ну, то есть, адзінае, што кожны, можа быць, паказвае, ну, то есть, как бы, кожны мае права на памылку. Да, там как бы і тут казаць пра тое, што чым гэта ўсё скончыцца, я лічу, што ўсё будзе нармальна. Ну, то есть мы выйдзем з паразуменнем, і я спадзяюся, што ўсе зараз таксама, можа быць, асэнсуюць дзеянні і да чаго гэты дзеянні прыводзяць, і мы ўсе яшчэ раз сядзем за стол перамоваў і знойдзем нейкі прымальны для ўсіх шлях, каб гэта быў не, там, не ведаю, ставіць перад фактам, а рэальныя размовы палітыкаў. Вы спадзяецеся яшчэ на тое, што вот зараз сядзем, пагаворым, і гэтыя блудныя сыны два вернуцца да... А чаму не? Магчыма? Боже мой, і з гэтага боку аптыміст сядзіць. Ну,
Я ўвогуле па жыцці зміцер-аптыміст. Мне ўсё заўжды я шукаю пазітыў. І калі мы будзем негатыў шукаць, то яго будзе болей, і як жыць тады можна ўвогуле просто сыходзіць атаўсюль. Ольга, я такі гадкі і урэдны, скажыце, я вас падпсую троху вашага аптымізма. Скажыце, ўсё ж такі, а вам не крыўдна было, калі вот адзін, другі, трэці, пяты горад, і там вот нейкі там, ну, вы на апошнім месцы па зборы галасоў? Не на апошнім. Да? У вас дэзінфармацыя. Ну, пасля выхаду Янукевіча. Ну, все ж таки дастаткова мало. Там, я гляжу, там одно голосование, раз там Северинец там столько-то, там Ковалькова 0, там Ковалькова там 2. И вот так думаешь, ну вот, напевно, что... Вы думаете, вы мне покрутитесь таким питанням? Увогуле не. Я чоловік, який адекватно усприймає і себе, і ту справу, в яку я увайшла. У нас є рішення партії, партія підтримує Павла Северинця. Це означає, що коли ми приїжджаємо на зустрічі у регіонах, усі партійні люди, які приходять з них, вони підтримують лідера, якого партія вилучила. Це, ну, как бы натурально, нормально. Ну, то есть, как бы мы змагаемся за перемогу своего партийного кандидата. А в некоторых городах у меня было, там, у Бересті, еще у некоторых городах так само за меня голосовали. Але для меня это велизарный досвід, и я ни на одну хвилину просто не розчарувалася у тим, що я приймаю уділ, бо не так часто опозиція об'єдновується, не так часто ми можемо з'їздити по регіонах, послухати те, що хвалює людей, які у їх думки, що вони хочуть, що вони чекають від лідера. Може бути, не завжди, звісно, ці висновы, які я роблю, вони для мене позитивні, ад ось ураженню, да, тих, што хочуць людзі. Але я не крыўджуся, я палітык, ведаеце. Я ведаю, куды я іду, і я павінна рабіць высновы і працаваць на тое, каб паляпшаць там і месседж, і працу сваю, каб больш людзей мяне падтрымлівала. Таму гэта нармальна. Алексей, вы таксама ездили у регионы, бачили, что люди там приходят. Вот мы говорим про народное голосование, про там вот, что людей до людей, поболее людей приходило. А все ж таки, сярод тых, хто приходили, колькі было вот сапраўды вот просто, ну, я не ведаю, цікаўных людей, наколькі гэта былі не ангажаваныя актывісты? Ну, зноўку, для того, каб на гэтае пытанне адказаць, трэба было раней мне з гэтымі людзьмі бачыцца з гэтымі актывістамі. Для мяне усе людзі былі там новыя. І са словаў вось іншых прэтэндэнтаў, якія ездзілі па рэгіёнах раней, яшчэ да праймерыза, сказалі, што дастаткова вялікая колькасць, то бок там гэтых новых людзей, якіх раней нідзе не было заўважна. Ну, гэты чалавек не ведае тых вот людзей, скажыце, вот все ж таки самыя дысцыплінаваныя гэта вернікі. Вот колькі было ўсё ж таки вернікаў, якія так вот, ну, по зову сердца і загадзе ад Бога прыйшлі галасаваць за Северынца. Слухайте, ну вернікі, яны ўвогуле не асабліва палітызаваныя. Казаць, што там прыходзяць вернікі на нашу сустрэчу, ну, я б так не казала. Прыходзілі людзі, якія палітызаваныя, якія ведаюць палітычныя партыі. Гэта не простыя людзі, якія жывуць. Большасць беларусаў сёння не ведае аб тым, што адбываецца праймеріз, аб тым, што адбываюцца гэтыя сустрэчы, і жывуць яны сваім жыццём. Прыходзяць на сустрэчы людзі, якія цікавяцца палітыкай, цікавіцца тым, што адбываецца, бо, ну, натуральна, там у нас няма ў гарадах бігбордаў, на якіх напісана, што вось у такі-то час будзе сустрэча, каб мы маглі там прыцягнуць 2000 ці 3 людзей. Прыходзіць 50-100 там чалавек, там ад 30 нават у такіх гарадах. Таму гэта людзі, які ведаюць ужо пра кандыдатаў, які хочуць іх яшчэ пабачыць у жыцці, напэўна, таму што я не памятаю, калі такім складам апазіцыя ездзіла па рэгіёнах. І такога вось я 8 гадоў апазіцыі ні разу не было. Можа быць, калісьці і было. Таму, на мой погляд, гэта вельмі карысна было для кааліцыі. І ведаеце, я ездзіла, і я адчувала камандную працу. Мне было класна. Я адчувала, што мы можам адзін аднаго, нават унутры гэта працавала на еднасць. Мне крыўдна, што так адбылося, калі шчыра.
я б не хацела, каб гэта ўсё развалілася, бо натуральна гэта давала плён і для самой апазіцыі пабачыць і больш давяраць адзін аднаму. Прыязджаеце вы 17 числа ў Барановичы і глядзіце у зале, сядзіце увесь ідэалагічны аддзел выканкама, там гарвыканкама, райвыканкама, усе там школы, прадстаўнікі Белай Русі, ну і пару актывістаў. І ўсе потым яны так раз па загадзе масава галасуюць там, ну я не ведаю, за Козлова, да прыкладу. Ваша рэакцыя будзе якая? Слухайте, давайте паглядзім, што адбудзецца ў Барановичах. Па адной сітуацыі, якая адбылася ў Століне, нельга рабіць такія высновы, якія ўсе за адзін дзень зрабілі. Я хочу паглядзець, што будзе ў Барановичах. А потым, можа быць, мы з Міцер сустрэнемся на эфіры, абмяркуем, ці сапраўды мела месца вось тое, пра што мы ўсе тут кажам. Алексей, як вы ставіце да думкі пра тое, што вот такім вот чынам, вот як было ў Століне, да прыкладу, улада вырашыла паламаць сцэнар, які распрацавала апазіцыя са сваім праймерыс, і вот нешта там змяніць нейкую хаду? Но мы, калі ўсё ж таки падпісвалі пагадненне, таксама абмяркоўвалі, што на нашыя сустрэчы могуць прыйсці там натоўпы БРСМаў. Тады нас гэта не пужала. І на сённяшні момант падзяляць людзей на правільных беларусаў і неправільных беларусаў, на тых, хто мае права галасаваць і не мае права галасаваць, ну я лічу недарэчным. Таму, што б не было, вось гэта, нават калі сістэма наладзіць зараз, як у Навальнага было, умнае галасаванне, да? То бок яны людзей сваіх прымушаюць, там угаворваюць прагаласаваць за пэўнага кандыдата. Да, вот вы мяне апярэдзілі, вот ці вот як вы паставіце, зараз у вас пачынаецца это электроннае галасаванне, і раптам вот пайшлі галасаваць. Ну, слухайте, мы калі кажам, што ёсць кандыдаты, прэтэндэнты на адзінага кандыдата. І незалежна ад таго, хто б гэта быў Павел Севярынец і Вольга Кавалькова, мы ўсе дружна працуем потым адной камандай. Усё роўна праграмныя моманты, яны ўсе будуць распрацаваныя з агульным бачаннем. І для мяне, як для сябра партыі беларуска-сацыял-дэмакратычнай, ніякай розніцы няма, будзе Кавалькова, Севярынец, Янукевіч, Козлоў ці Губарэвіч. Гэта тыя людзі, з кім мы будзем працаваць так ці інакш, хто б не быў абраны. Такім чынам, неважна, хто яго абярэ, актывісты ці БРСМаўцы Гэта будуць беларусы. Выбіраць будуць беларусы. Яны ж выбіраюць сярод дэмакратычных прэтэндэнтаў, Міцер. У гэтым спісе няма Лукашэнкі. Дарэчы, вось гэтае патрабаванне, там, з якім выходзіў пастаянна яшчэ ад самага пачатку ўдзелу у гэтай кампаніі праймерыс, там, каб Ярмошына сышла, Лукашенко не ўдзельнічаў, яно далей агучвацца будзе, ці гэта было яго асабістае вот меркаванне? Не, но тое, што мы выступаем за змены у гэтым усім выбарчым фарсе, які звычайна ладзіцца, так ці інакш. Іншае, як мы гэта будзем рабіць. То бок, альбо гэта будзе плошча вялікая, альбо гэта будуць маленькія плошчы, альбо гэта будуць проста петыцыі. То бок, тут ужо ідзе размова вось пра гэты фармат. Дарэчы, вось я чытаў каменты пасля ўчорашняга эфіра, там і рознае потым глядзеў там допісы ў сацыяльных сетках, і шмат дзе натыкаўся на такое меркаванне, што вот маладзец Севярынец правільна зрабіў, а вот гэтыя працягваюць галаву народу дурыць. Ўсё ж такі, легітымізуеце рэжым, працягваеце гэтым займацца? Не. Не працягваеце? Не працягваем. Ніколі гэтым не займаліся і займацца не будзем. Ўсё ж таки, вот байкотчыкі, прыхільнікі байкота, ці там вот зараз прыхільнікі, там, скажем, Севярынца, які там вот вырашыў паставіць на пратэсны ўдзел, іх павялічваецца колькасць. Як вы лічыце, вот это зараз не атрымаецца, што на фоне вот этого росту таких настрояў вот ваша кампанія праймерыс, яна будзе выглядаць і падавацца людзям? Слухайте, я буду радавацца, калі у байкотчыкаў нешта атрымаецца. Таму што, натуральна, я просто разумею, што байкот, ён не проста сидзячы дома на канапе, як звычайна вось тыя, хто каментуюць, гэта робяць, а гэта актыўныя дзеянні, якія ўжо павінны зараз ісці. Слухайте, можна я адкажу на гэта пытанне наконт вось пратэсту? Стратэгіі няма. І, магчыма,
гэта будзе пратэст. Не толькі Павел Северынец кажа пра пратэсты. Мы таксама іх унутры абмяркоўваем. Я сама колькі ўжо разоў выходзіла на мітынгі, нават калі мужчыны не выходзілі 29 снежня. І суткі сядзела за мітынгі. І я лічу, што гэта права кожнага грамадзяніна сёння выйсці на мірны пратэст. І гэта нармальна, калі мы не пагаджаемся, калі ўлада нас падманвае. Таму тут казаць зараз аб тым, што тыя людзі, якія ёсць у праймере, што яны супраць пратэстаў, гэта хлусня абсалютная. Стратэгія не выпрацавана, і калі будуць фальсіфікацыі, калі людзей не будуць уключаць у камісіі, гэта будуць пратэсты, яны будуць падмацаваны нейкімі канкрэтнымі дзеяннямі, якія ўлады робяць супраць таго, каб кандыдат дэмакратычны прымаў удзел. Таму я падтрымаю людзей, беларусаў, якія гатовы сёння выходзіць і даваць прыклад іншым, як трэба змагацца. І гэта нармальна, абсалютна нармальна. Такім чынам, праймерыз трывае і працягваецца. Праўда, засталося толькі 3 прэтэндэнта на адзінага: Вольга Кавалькова, Мікалай Казлоў і Юрый Губарэвіч. Дзякуй вялікі. Алексей Сігаев, Вольга Кавалькова, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Да побачення.